Кніга паўторанага закону, раздзел 31. І так адышоў Майсей і прамовіў усе гэтыя словы да ўсяго Ізраіля. І сказаў ім: «Маю ўжо сёння 120 гадоў, не магу больш выходзіць і ўваходзіць, хаця нават Господ сказаў мне: не пяройдзеш ты Ярдан гэты. Господ Бог твой сам пойдзе перад табою, Ён знішчыць гэтыя народы перад абліччам тваім, і ты завалодаеш імі, і Ешуа пойдзе перад табою, як сказаў Господ. І зробіць ім Господ, як зрабіў Сыгону і Огу царам Амарэяў, і зямлі іх, і знішчыў іх. Калі ж нават іх выдасць ён вам, зрабіце вы з імі паводле ўсіх прыказанняў, якія я загадаў вам. Дзейнічайце мужна і будьце адважнымі, не бойцеся і не палохайцеся, бачачы іх, бо Господ Бог твой сам ёсць правадыр твой. Ён не пакіне цябе і не адступіцца ад цябе». Потым паклікаў Майсей Ешуа і сказаў яму перад усім Ізраілем: «Будзь мужным і моцным, бо ты увядзеш народ гэты ў зямлю, якою прысягнуў Господ, што мае даць яе бацькам іх, і ты яе падзеліш па жэрабе. А Господ, які ёсць правадыр твой, сам будзе з табою, не пакіне цябе і не адступіцца ад цябе. Дык не бойся і не трывожся». І напісаў Майсей закон гэты і перадаў яго святарам, сынам Леві, якія насілі каўчэг запавету Господа, і ўсім старэйшынам Ізраіля. І загадаў ім Майсей, кажучы: «Па 7 гадах, у год адпушчэння, у свята палатак, калі сыдуцца ўсе, хто з Ізраіля, каб з'явіцца перад абліччам Господа, Бога твайго, у месцы, якое ён абярэ, прачытай словы гэтага закону перад усім Ізраілем, каб чулі іх. Збяры ўвесь народ, мужчын і жанчын, дзяцей і чужынцаў, якія пражываюць у брамах тваіх, каб яны слухалі і вучыліся, ды каб баяліся Господа Бога вашага, і бераглі і спаўнялі ўсе словы гэтага закону. Таксама сыны іх, якія яшчэ не ведаюць, хай слухаюць і вучацца баяцца Господа Бога вашага ва ўсе дні, як доўга будзеце жыць на зямлі, у якую вы, перайшоўшы Ярдан, выпраўляецеся, каб атрымаць ва ўласнасць». І сказаў Господ Майсею: «Вось жа, набліжаецца дзень смерці тваёй. Пакліч Ешуа і станьце ў палацы сустрэчы, каб я даў яму даручэнне». Дык Майсей і Ешуа пайшлі і сталі ў палацы сустрэчы. І Господ аб'явіўся там у воблачным слупе, які стаяў ля ўваходу ў палатку. І сказаў Господ Майсею: «Вось жа, ты заснеш з бацькамі сваімі, а народ гэты паўстане, каб хадзіць распусна за чужымі багамі зямлі, у якую увойдзеце. Тады пакіне ён мяне і парушыць запавет, які я заключыў з ім. І ўзгарыцца гнеў мой супраць яго ў той дзень, і пакіну я іх, і схаваю аблічча маё ад іх, і будзе гэта на загубу. Прыйдуць на яго многія беды і ўціскі, так што скажа ён у той дзень: напэўна, за тое, што няма Бога са мной, нахлынулі гэтыя беды на мяне. Я вось схаваю і не пакажу аблічча майго ў той дзень дзеля ўсіх злачынстваў, якіх ён дапусціўся, бо пайшоў ён за багамі чужымі. Запішыце цяпер сабе гэты гімн. Навучы яму сыноў Ізраіля, каб захавалі яго ў памяці і выконвалі, спяваючы, каб гэта песня была мяне сведкаю паміж сыноў Ізраіля. Бо я ўвяду яго ў зямлю, якою прысягнуў я бацькам яго, якая ацякае малаком і мёдам. Калі будзе ён есці і стане сыты і тлусты, то павернецца да чужых багоў, і будуць яны служыць ім, а мною пагардзяць і знішчаць запавет мой. А калі наведаюць яго многія беды і крыўды, гэты гімн будзе сведчыць супраць яго, бо ніякае забыццё не вынішчыць яго з вуснаў нашчадкаў яго. Я бо ведаю думкі яго, што ён робіць сёння перш, чым увяду яго ў зямлю, якую абяцаў яму». Дык запісаў Майсей гэты гімн у той дзень і навучыў сыноў Ізраіля. А Господ загадаў Ешуа сыну Нуна і сказаў:
Будь мужным і моцным, бо ты увядзеш сыноў Ізраіля ў зямлю, якую я абяцаў ім, а я буду з табою. Дык калі Маісей закончыў пісаць словы гэтага закону ў скрутку, то загадаў левітам, якія насілі каўчэг запавету Господа, кажучы: «Вазьміце гэтую кнігу закону і пакладзіце яе побач з каўчэгам запавету Господа, Бога вашага, каб была яна там сведкам супраць цябе. Я вось знаю упартасць тваю і вельмі цвёрды твой карак. Вось і зараз, калі жыву з вамі, заўсёды вы былі ўпартыя адносна Господа, а тым больш па смерці маёй. Збярыце да мяне ўсіх старэйшын пакаленняў вашых, а таксама кіраўнікоў вашых, і скажу я ім словы гэтыя, каб яны пачулі, і паклічу я супраць іх неба і зямлю. Бо я ведаю, што пасля маёй смерці ліхое чыніць будзеце і адвернецеся ад дарогі, якую я вам загадаў, і напаткаюць вас у апошнія часы няшчасці, калі дапусціцеся ліхога перад абліччам Господа, так што разгневайце яго ўчынкамі рук вашых». Так прамаўляў Маісей, і слухаў яго ўвесь сход ізраільскі. І выказаў ён да канца словы гэтага гімна.